Скончылася вялікая айчынная вайна. Краіна вярталася да нармальных жыцця. Ва ўніверсітэце паступова наладжваўся вучэбны працэс, студэнты-гісторыкі зноў пачалі вывучаць археалогію. Надзённай задачай станавілася правядзенне археалагічнай практыкі, дзе, як ні на раскопе, дакрануцца да старажытнасці. Аднак у першыя мірныя гады археалагічныя даследаванні ў БДУ не праводзіліся. У 1951 годзе кіраўніцтва гістарычнага факультэта збіралася арганізаваць практыку на базе археалагічных устаноў Москвы і Ленінграда. На жаль, усе планы так і засталіся на паперы. Першая пасляваенная археалагічная практыка была праведзена толькі летам 1954 года. Студэнты гістарычнага факультэта БДУ прынялі ўдзел у раскопках гарадзішча жалезнага веку каля вёскі Воўчкавічы Мінскага раёна. Узначальваў экспедыцыю археолаг Алексей Рыгорович Мітрафанаў. Ён працаваў у Інстытуце гісторыі Акадэміі навук БССР і адначасова ў якасці сумяшчальніка чытаў курс па археалогіі ва ўніверсітэце. Практыка прайшла паспяхова. Дэканат гістарычнага факультэта адзначыў, што работа на раскопках принесла большую пользу студентам с точки зрения закрепления знаний по истории СССР древнего периода и приобретения навыков археологической работы. Практика 1954 года стала початком штогадовых археологичных экспедиций БДУ. Ужо праз год Алексей Рыгорович разом со студентами гістарычнага факультета доследовал городище на территории Дзяржинского района. Да канца 1950-х гадоў ён кіраваў універсітэцкай экспедыцыяй па вывучэнні ўмацаваных паселішчаў жалезнага веку на тэрыторыі цэнтральнай і паўночнай Беларусі. Палявую школу Мітрафанава прайшлі многія беларускія археолагі другой паловы 20-га стагоддзя.